Very nice. Прекрасно, чаровно. И шла Шаша по шаши и сосала сушку. Рекординг. Стоп. Так, зараз спробую яшчэ раз. Почали запис. Так, уключила запис. І нешта ён мяне не хочуць на ютубчик пераходзіць. Пераходзіць на мой ютубчик. Ну-ка, давай. Ну да, YouTube лепей было б. Яно Каб запусціць. не маглі б мы з вялікай колькасцю людзей. Добры вечар. Заходзьце. Кажу ўсім, хто да нас даяднаўся. Тут асвайваеце гэтую інтэрнэт-прастору, пакуль што мы тэхнічна налажваем усе моментики. Ну. Пакуль вітаем прыгажуню свету. Ой, дзякуй, Петр, дзякуй, вельмі рада вас чуць. Дзякуй. Але вас, нешта не атрымоўваецца ў мяне з YouTube. Так, з тым, каб надаслаць на YouTube. Ну, вось гэтага не ведаю, як оно там трансформируецца туды. Нешта мне лінк паказвае зараз. Всё рабіла як заўсёды. Заўсёды ў мяне атрымоўвалася. Нешта зараз не хоча. Проіскі ворагаў. Проіскі. Можа, нешта забаню, гэты такі YouTube. Так. Зараз мы тут яшчэ. Так. Ну. Так, ну што, няма у мяне падключэння да Ютубу, але будзе пасля запіс. То бок мы не вядзем пакуль што стрым на Ютуб, але пасля размесцім там запіс лекцыі. Зараз вас запіню, каб вы былі. Усе, хто да нас далучыўся ў Зуме, я вам раю у правым верхнім закутку знайсці view і там адзначыць той такі стан, калі б у вас была не галерэя, а выгляд дакладчыка. Выгляд дакладчыка. Ага, тут у мяне пішуць, ці я магу выйсці і снова зайсці. У мяне прапанова такая. Добра, зараз, Таня, пачакай, я тебе назначу хостам. Хаця, я не думаю, што гэта можа быць пытанне. Неяк у... Чик-чик-чик-чик. Чик-чик-чик. Все, добра, то бок. Яшчэ раз, апошні раз спрабую стартануць стрым на YouTube. Гэта моя апошняя проба. Калі не атрымоўваецца, тады мы запіс, які зараз адбываецца, пасля выкладваем на YouTube і будзем ўжо прасіць прабачэння у тых, хто хацеў менавіта на YouTube да нас далучыцца.
Еще раз. Еще раз. Оп. Ну, на жаль, не атрымоўваецца ў мяне зрабіць стрым. Нешта не працуе. Добра, то бок буду пачынаць. Вітаю ўсіх, хто да нас далучыўся ў Зуме. Я Света, я прадстаўляю прасторы КХ. Гэта фізічна існуючая культурная пляцоўка ў Берасці, якая працуе як галерэя сучаснага мастацтва, як тэатральная пляцоўка тэатру Крылы Халопа і як месца для правядзення публічных мерапрыемстваў. І сёння мы праводзім мерапрыемства онлайн, таму што эпідэміялагічны стан пагоршыўся і дзеля актуальнага здароўя, дзеля неактуальнага, агульнага, прабачце, здароўя людзей лепей заставацца дома. Вось, наша сустрэча, на жаль, не транслюецца зараз, але запіс лекцыі Ігара будзе там размешчаны пазней. Сёння у нас лекцыя, якая называецца «На мяжы цывілізацый. Беларусы паміж імперыяй Сталіна і дзікім захадам». І арганізуючы сённяшнюю лекцыю, мы адказваем на запыт нашых гледачоў аб тым, як жылі беларусы на той частцы, якую след за школьнымі падручнікамі па гісторыі называюць Заходняй Беларусю. І нам сёння падаецца вельмі істотным расказваць пра гісторыю Беларусі, каб разумець і лепш асэнсоўваць час, які мы зараз перажываем. Наша лекцыя будзе, я зараз перадам слова Ігару, сябе выключу. Падчас гэтага вы можаце задаваць свае пытанні, пісаць іх у чат. Я, можа, тэхнічна буду спрабаваць неяк вывесці яшчэ раз на ютубчык, але будьце ў чаце актыўнымі і ўсё. Ігар, перадаю вам слова, калі ласка. Дзякуй вялікі, дзякуй за запрашэнне, за магчымасць выступіць перад вамі і якраз прадставіць у тым ліку і вынікі маіх даследаванняў, як апошніх, так і ўвогуле за апошнія 10 гадоў, можна сказаць. Тэматыка сапраўды вельмі актуальная. Гісторыя Заходняй Беларусі і гісторыя да вайны савецка-польскай мяжы, яна ў апошні час вельмі часта гучала і з вуснаў палітыкаў. Мы памятаем, як агучвалі вось гэтую мяжу, якая была пад Мінскам, узгадвалі яе. Разам з тым, сапраўды, вельмі часта гэтая тэма з'яўляецца як тэма, пра якую ў савецкі час не ўзгадвалі. А вось, насамрэч, зараз яе ўзгадваюць так на маргінесе, кажуць палякі, то бок не вельмі падрабязна. Між тым, тэма сапраўды вельмі моцная, таму што людзі і там былі вымушаныя існаваць, а ўмовы былі досыць складаныя. Дзве часткі Беларусі. В гэтым годзе, дарэчы, 100 гадоў з моманту заключэння Рыжскай мірнай дамовы, 1921 год, сакавік. У Рызе закончылася савецка-польская вайна, і Другая Рэч Паспалітая, Савецкая Расія вырашылі вось так яе скончыць. Беларусаў асабліва не пыталі, да і самі беларусы не былі на той момант у сілах, каб заявіць ва ўвесь голас пра сваё права на незалежнасць. Заявілі ў выглядзе слуцкага збройнага чыну, заявілі досыць годна, моцна, зіма 20-го года, але гэтага не хапіла, каб адстаяць незалежнасць Беларускай Народнай Рэспублікі. У выніку мяжа праходзіць зусім побач ад Менску. Вялікая частка Беларусі, мільёны людзей апынулася ў межах Другой Рэчы Паспалітай, і ў 20-30-е гады гэта Віленскае, Навагрудскае, Палескае ваяводствы, часткова Беластоцкае ваяводства таксама. На ўсходзе маленькі кавалак, пра які
Александр Лукашенко некалькі разоў казаў вось пра гэтую палосачку. Спачатку палосачка невялікая, потым дадаюцца яшчэ вобласці, і ўрэшце рэшт палова Беларусі, некалькі мільёнаў насельніцтва, сталіца ў Менску, але умовы досыць такія своеасаблівыя. Рэспубліка БССР, я маю на ўвазе, памежная рэспубліка, дзе, па сутнасці, фарпост бальшавізма на захадзе. Для другой Рэчы Паспалітай, для Варшавы, вось гэтыя крэсы ці ўскраіны, таксама рэгіён досыць такі неадназначны. Таму што, па-першае, значная колькасць непольскага насельніцтва, па-другое, і гэта вельмі важна, актыўная дзейнасць бальшавіцкай выведкі, бальшавіцкіх шпіёнаў, дыверсантаў, агентаў. Па-трэцяе, людзі, якія не да канца акрэслілі сваю нацыянальную прыналежнасць. Такія таксама былі, і на вялікі жаль наступствы таго мы маем і сёння. Ўсё гэта наклала свой адбітак на функцыянаванне беларусаў вось на гэтай мяжы цывілізацыі. З другога боку, гэты момант, вось 20-30-е гады, заходняя Беларусь ці паўночна-ўсходнія крэсы, гэта тэрыторыя, якая моцна звязана з еўрапейскай цывілізацыяй, якая жыве па законах, можна сказаць, Европы, і якая з'яўляецца арэнай вялікай колькасці войнаў. Войнаў, зразумела, такіх замарожаных. Гэта, перш за ўсё, шпіёнскія войны, гэта барацьба кантрабандыстаў, гэта арэна ці будучы тэрыторыя, якая стане, магчыма, можа стаць будучым тэатрам вайсковых дзеянняў паміж Савецкім Саюзам і другой Рэчы Паспалітай. Гэта важны момант, на які я хацеў бы зрабіць акцэнт, і пра які, на вялікі жаль, у нашых падручніках не вельмі часта робяць акцэнт. Тое, што тэрыторыя заходняй Беларусі, тэрыторыя вось гэтай усходняй Польшы, гэта месца, дзе рыхтуецца такі фарпост Польшы у выпадку вайны супраць Савецкага Саюза. З другога боку, саветы разглядаюць Польшу як асноўнага свайго праціўніка у выпадку вайны. І ні Германія, ні Італія, ні Францыя, ні Вялікабрытанія была менавіта Польша да канца 30-х гадоў. І гэты момант накладвае адбітак на функцыянаванне як БССР, так і заходняй Беларусі. Мяжа – гэта тэрыторыя ад Полацка да Жыткавічаў, ад Глыбокага да Давыдгарадка, якая прасякла всю тэрыторыю нашай краіны з поўначы на поўдзень. І вельмі часта яна дзяліла вёскі, населеныя пункты проста па-жывому. Часта, напрыклад, могілкі заставаліся ў Саветах, а вёска была ў Польшы ці наадварот. Паняцце «малы памежны рух» існаваў у пачатку 20-х гадоў, але вельмі хутка яго згарнулі, ад яго адмовіліся, таму што ён, па сутнасці, стымуляваў дзейнасць выведнікаў. Прычым, вось калі я пісаў гэтую кніжку, аднайменную з нашай лекцыі на мяжы цывілізацыі, то вось новае маё выданне, якое напрыканцы 20-го года выдаў, звярнуў увагу на тое, што шпіёнства, то есть супраца з выведкамі, гэта быў своеасаблівы спосаб для беларуса зарабіць грошы. Гэта вельмі цікавы момант, таму што беларус як на тэрыторыі Польшы, так і на тэрыторыі БССР вельмі часта пакутаваў ад адсутнасці працы, ад адсутнасці магчымасцяў і вымушаны быў прапанаваць свае паслугі ці то двойкі, гэта другі аддзел польскага галоўнага штаба, выведка, ці то савецкім анкусаўскім ці разведвупраўскім вайсковым падраздзяленнем.
І часта было так, што жыхары вось гэтага памежжа, яны працавалі аж сразу на две выведкі, то бок і на тыя, і на тыя. Галоўнай валютай на гэтай мяжы былі зусім не злотыя і савецкія рублі, а менавіта амерыканскія долары і менавіта вось царскія чырвонцы. Прычым для мяне таксама было адкрывеннем то, што савецкія памежнікі не чураліся займацца кантрабандай, стымуляваць кантрабанду, напрыклад, на той жа мяжы, і, ну, напрыклад, займацца фарцовкай валюты. Былі гучныя гісторыі, калі надкамандзіры памежных падраздзяленняў, камендатур былі злоўленыя на вось такіх афёрах з залатымі чырвонцамі, з замежнай валютай, якую там нацягалі, і нават з кантрабандай. Кантрабанда — гэта тое, пра што пісаў Сергей Пісецкі, але ён пісаў гэта ў такой форме досыць забаўляльнай. Між тым, кантрабанда — гэта быў тая магчымасць проста функцыянаваць чалавеку, жыць у тых вельмі цяжкіх умовах. І калі Пісецкі напісаў, напрыклад, пра ракаў, то кантрабандысты існавалі па ўсёй мяжы. Як мы ведаем, ракаў па ўспамінах відавочцаў сведкаў эпохі быў у 30-е гады заможным мястэчкам з казіно, з рэстаўрацыямі. Чаму менавіта ракаў? Заўсёды пытаюць вось на экскурсіях маіх, падчас сустрэч з чытачамі, вось чаму там не глыбокая, чаму не маладзечна нават, а вось менавіта ракаў. Ну, бо зусім побач быў Менск. Менск — горад, які патрабаваў вялікую колькасць буржуазных тавараў. І вось гэтыя тавары якраз з заходняга боку пераносілі звычайныя людзі, вяскоўцы, пераносілі іх у лагістычныя цэнтры своеасаблівыя, гэта вось хутара, якія знаходзіліся побач з мяжой, і потым яны перапраўляліся на рынкі Менску. Якія былі тавары? Ну, з Польшчы цягнулі амаль усё. Гэта быў харч, гэта былі вопратка, гэта была парфюмерія, гэта розныя рэчы і розныя часы, канешне. Нават наркотыкі былі. А з Савецкага Саюзу цягнулі ікру, цягнулі нейкія ювелірныя каштоўнасці. Там з валютай былі асаблівыя моманты, таму што прыгаў курс, і было выгадна, напрыклад, царскія чырвонцы, якія танней каштавалі ў Польшы, даражэй каштавалі ў Савецкім Саюзе, пераносіць на тэрыторыю СССР і прадаваць па высокім кошце. Людзі гэтым карысталіся. Што тычыцца аховы мяжы, то з савецкага боку гэта былі савецкія памежнікі, зелёныя фуражкі, знаходзіліся на тэрыторыі Беларусі 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 памежныя атрады з тэрыторыі Полацка да Жыткавічоў. І на тэрыторыі Польшы гэта быў корпус аховы памежжа з 24-го года. Вось гэтая фармацыя, яна досыць моцна зачыняла мяжу, яны сачылі, гэтыя памежнікі, выконвалі ў тым ліку і мытныя функцыі, ну, сачылі, каб не наносіўся ўдар па эканоміцы Польшы. Ну, бо вяскоўцы вымушаны былі і гарэлку гнаць, і тытунь свой гнаць, і парушаць манаполію польскай дзяржавы, і вось гэтым усім гандляваць, і у абыход польскіх законаў, у абыход бюджэта польскай дзяржавы. Ну, і што зробіш? Такое жыццё на гэтай мяжы цывілізацый было досыць цяжкае. Заходняя Беларусь — гэта, як я ўжо казаў, 3 ваяводствы. Разам з тым, ну, тэрыторыя, здаецца, не такая ўж і вялікая, але стратэгічна досыць важная, таму што вялікі кавалак даваеннай другой Рэчы Паспалітай. Тэрыторыя з аднаго боку багатая на лес, з другого боку зусім не развітая прамыслова. А тэрыторыя, як я ўжо казаў, з вялікай колькасцю розных нацый. Мястэчка ў асноўным габрэйскае, само сабой, адміністрацыя ўся польская, а вёскі беларускія ў асноўным.
хаця розныя трапляліся выпадкі. А Палессе гэта яшчэ і такі феномен, як тутэйшыя палічукі, людзі, которые не акрэслілі сваю нацыянальную прыналежнасць, з чаго вельмі моцна карысталіся і польскія ўлады. Яны лічылі, што вось гэтая тутэйшасць, неакрэсленасць в нацыянальным сэнсе, гэта магчымасць трансфарміраваць людзей, якія размаўляюць па-беларуску, ці па-расейску, ці па-украінску, вельмі хуценька перацягнуць іх на польскі бок. І вось ваевода палескі Костык Бернацкі, ён якраз такую палітыку і праводзіў сярод тутэйшых, спрабуючы іх якраз нацягнуць, перацягнуць на свой бок. Хаця цікавы момант здесь у тым, што, напрыклад, у некаторыя моманты польскія ўлады стымулявалі развіццё украінскіх культурных цэнтраў, выдаўніцтваў на тэрыторыі Палесі, у тым жа Пінску, напрыклад, лічачы гэта лепшым варыянтам для працы з тутэйшымі, чым, напрыклад, дзейнасць камуністычнай партыі Заходняй Беларусі, чым, напрыклад, дзейнасць нейкіх беларускіх гурткоў, той жа Грамады, напрыклад. Тут зусім побач ад мяне знаходзіцца мястэчка Радашковічы, не блытаць з чыгуначнай станцыі Радашковічы, бо тут, вяртаючыся да той жа самай мяжы, гэта вельмі цікавы момант. Станцыя Радашковічы, Петрышкі, вёска, яна знаходзіцца тут 10 кіламетраў ад майго дома, нават менш. Яна знаходзілася на тэрыторыі Савецкай Беларусі. А вось мястэчка ўжо знаходзілася ў Польшы. Хаця па першым варыянце Рыжскай мірнай дамовы Радашковічы таксама мястэчка павінны былі быць у складзе БССР. Ну, але ж так распланавалі. Так вось Радашковічы — гэта месца, дзе жыў, працаваў Тарашкевіч. Чалавек, я лічу, геніальны, хаця яго погляды выклікаюць шмат пытанняў. Ну, па-першае, канешне, ён падтрымліваў моцна камуністаў, прытрымліваўся шмат дзе камуністычных поглядаў. І сёння ў Польшы, і ў Беларусі таксама шмат хто лічыць, што дзякуючы Тарашкевічу вялікая колькасць людзей стала ахвярамі сталінскай рэпрэсіўнай сістэмы. Яны паверылі ў ідэі Тарашкевіча, у тое, што Тарашкевіч расказваў, будучы кіраўніком беларускай сацыялістычнай грамады. А это была масавая арганізацыя. У меня там за маёй спиной шуфляды ці там скрыні з архіўнымі дакументамі з маёй калекцыі. Так вось там ёсць членскія білеты з нумарам 100 000 нешта там і так далей. Вось гэта і беларускай сацыялістычнай грамады. З ракаўскай гміны, там, з Лебедзева, там, Маладзечнай і так далей. Так вось людзі сапраўды верылі, што ў іх атрымаецца, што яны атрымаюць легальную арганізацыю для таго, каб адстаяць свае правы на тэрыторыі другой Рэчы Паспалітай, але гэтым карысталіся бальшавікі. І я заўсёды кажу, што тут можна спрачацца, але факт застаецца фактам, што Варшава прайграла ў 20-30-е гады барацьбу за беларусаў. Беларусы былі паміж Менскам і Варшавай, па сутнасці паміж Крымлём і Варшавай, тому што Менск это быў сталіца, але ж ўсё ж такі саюзнай рэспублікі. Так вось, значная колькасць жыхароў Заходняй Беларусі ўсё ж з надзеяй паглядалі менавіта на Менск, а не на Варшаву. І гэта было звязана менавіта з памылкамі, у тым ліку польскіх улад. Хаця, калі браць эканамічнае жыццё Заходняй Беларусі, напрыклад, ці паўночна-ўсходніх ваеводстваў другой Рэчы Паспалітай, то оно, канешне, пазітыўна адрознівалася ад жыцця у савецкай Беларусі. Ну, па-першае, гэта камасацыя, хутарызацыя, рэформа, якая праводзілася ў 30-е гады, калі жыхарам паўночна-ўсходніх ваеводстваў далі магчымасць атрымаць сваю ўласную зямлю. Не заўсёды на добрых месцах, бо там выдзяляліся нейкія балотныя часткі, нейкія там лясныя часткі, але чалавек атрымліваў гэтую зямлю і мог спакойна працаваць. Ліквідавалася ці распалосіцца. Разам з тым, ну, ўсё ж такі чалавек меў сваю зямлю, пра што беларускі селянін марыў з дзеда-прадзеда, і мог працаваць на гэтай зямлі. Цяжка працаваць, канешне, але мог працаваць.
Наконт адукацыі таксама цяжка, калі была там 20-е гады грамада, то яшчэ беларускія школы неяк развіваліся. У 30-е гады максімальна польскія ўлады згортваюць беларускую адукацыю, лічачы яе часта абгрунтавана глебай для прасоўвання камуністычных ідэй. Ну і, зразумела, выклікаюць досыць моцны супраціў з боку беларусаў, з боку мясцовага насельніцтва. Разам з тым, беларусы маюць, жыхары заходняй Беларусі маюць магчымасць зарабляць грошы на зямлю, на будучыню сваіх дзяцей, напрыклад, дзякуючы эміграцыі ці заробкавай эміграцыі. Гэта важны феномен, пра які я і пісаў, расказваў у сваіх папярэдніх кнігах, і сапраўды вельмі цікавы феномен. Беларусы выязджалі масава ў Штаты, беларусы масава выязджалі ў Аргентыну. Гэта далёкая міграцыя, еўрапейскія краіны, але самая цікавая міграцыя – это сезонная міграцыя ў Латвію і Эстонію. Яны туды ездзілі ў парты працаваць, ездзілі там на палі працаваць, зараблялі грошы патрэбныя, неабходныя, прыязджалі і набывалі зямлю, будавалі дамы. З выездам, напрыклад, у Штаты, у Аргентыну сітуацыя была горш, хаця і былі выпадкі, вось у маёй калекцыі ёсць і пашпарты, дакументы, калі ў 30-е гады багатыя беларусы вярталіся дадому і прывозілі грошы яшчэ перад Другой сусветнай вайной. Но лёс гэтых людзей часцей за ўсё складваўся вельмі цяжка, таму што перспектывы ў заходняй Беларусі былі досыць такія цёмныя. З аднаго боку аб'ядналіся ў 39-м годзе, з другого боку усе мы ведаем, як гэта аб'яднанне адбывалася. Заўсёды пра гэта кажу і думаю, што будуць і пытанні падчас лекцыі. Важны момант з'яўляецца менавіта служба беларусаў ці ўраджэнцаў паўночна-ўсходніх ваяводстваў у войску польскім. Вельмі часта я атрымліваю на Фейсбуку, на имейлы інфармацыю: дапамажыце знайсці гісторыю свайго дзеда, прадзеда, які вось у польскім мундзіры, які там служыў. Дапамажыце прачытаць, што ў яго на пагонах напісана, дапамажыце зразумець, што за палкавы знак, дзе ён праходзіў службу. Бо ў савецкія часы пра гэта маўчалі, зразумела, з якіх прычын. А пазней пра гэта не пыталі, потым старыя людзі сышлі, і толькі зараз уже праўнукі, унукі ў лепшым выпадку, пачынаюць узгадваць пра гэта і шукаць пра гэта гісторыю. Сапраўды, з 20 год жыхары заходняй Беларусі, паўночна-ўсходніх ваяводстваў мелі магчымасць служыць у войску польскім, мелі абавязак служыць у войску польскім. Мабілізацыйныя цэнтры, вялікія мабілізацыйныя цэнтры знаходзіліся ў Берасці, Бжэсць над Бугім, Берасці на Бугу, Брэст над Бугам, і ў Горатні 9-я крапусная акруга і 3-я крапусная акруга. У нас яшчэ былі часткі досыць такія экстравагантныя, можна сказаць, гэта авіяцыйны полк у Лідзе. Ну і, зразумела, гэта 20-я пехотная дывізія з Баранавічаў, якую палякі неафіцыйна называлі беларускай. Яна радавод мае з беларуска-літоўскай дывізіі яшчэ часоў польска-бальшавіцкай вайны. Яна складалася з 3 палкоў: 78-га з Баранавічаў, 79-га і 80-га са Слоніма. І гэта была крэпасная дывізія, бо яна павінна была несці службу ў баранавіцкім умацаваным участку. Гэта лінію умацаванняў, якую польскае вайсковае камандаванне пабудавала, зноў-такі, супраць Савецкага Саюза на выпадак вайны з бальшавікамі пад Баранавічамі на лініі так званых нямецкіх акопаў. Так вось, 20-я пехотная дывізія, яна вельмі часта там прызываліся людзі з мясцовым радаводам, і лічылася, я ўжо паўтаруся, неафіцыйна беларускай. Беларусам у асноўным прыходзілася служыць не на тэрыторыі, выключэннем 20-й дывізіі, не на тэрыторыі месца, дзе яны нарадзіліся, а часцей іх накіроўвалі ў заходнюю Польшу, Познань,
Вроцлав, Варшава, Модлін. Розныя часткі, кавалерыйскія часткі, артылерыйскія часткі. Былі выпадкі, вот это вельмі цікава, про гэта я таксама расказваю ў сваёй кнізе, калі беларусы траплялі ў корпус аховы памежжа, хаця гэта элітарная вайсковая адзінка, дзе ў асноўным служылі палякі, но трапляліся таксама беларусы, асабліва ў 39-м годзе іх было досыць шмат, калі асноўныя часткі былі перакінутыя на захад, корпус аховы памежжа, а на мяжы з Савецкім Саюзам прыйшлося паставіць рэзервістаў. І вось там якраз служылі нашыя суайчыннікі. Служба была непростая, але вельмі часта вось мне прыходзілася размаўляць з унукамі, якія там больш-менш ведалі гісторыю сваіх дзедаў. Трапляліся мне яшчэ ўспаміны таксама і гэтых жаўнераў, якія апісвалі, што вельмі часта, калі яны траплялі, напрыклад, у заходнюю Польшу, то калі яны бачылі трамвай ці бачылі там нейкія крамы крутыя, вялікія, то проста траплялі з аднаго свету ў іншы свет. Гэта цікавы момант, таму што Беларусь была з аднаго боку падзелена на две часткі, з другога боку вось гэтая заходняя частка, то бок усходняя Польша, заходняя Беларусь, яна была часткай еўрапейскай цывілізацыі, і калі у верасні 39-го Саветы ўвайшлі на гэтую тэрыторыю, то яны былі шакаваныя тым, як выглядаюць жыхары мястэчак, як апрануты нават вяскоўцы. Былі розныя выпадкі, канешне, былі і без ботаў хадзілі людзі, там былі і бедна апрануты, но ў асноўным людзі ў мястэчках досыць па-багатаму хадзілі, і вопратка кідалася ў вочы. Нават калі паглядзець на здымак дэлегатаў Народнага сходу заходняй Беларусі, якія, здаецца, у кастрычніку 39-го прыехалі ў Менск, пасля ўжо гэтых усіх паседжанняў у Беластоку, то яны стаяць як лонданскія дэндзі побач з домам урада ў Менску, і сапраўды выпадаюць з шэрагу савецкіх грамадзян, якія папрасцей былі, канешне, апранутыя. Знакамітыя бренды, парфумерія знакамітых брэндаў, там Шанель, Каці, вопратка. Вот, напрыклад, вяртаючыся да корпуса аховы памежжа, то культурніцкая дзейнасць была вельмі цікавая, яны праводзілі там свае музыкальныя вечарыны, там канцэрты, вельмі часта былі кінокоп, то бок кінотеатры капаўскія. І там паказвалі фільмы амерыканскія, Метро Голдвін Майер, там галівудскія апошнія навінкі, да? Там паказвалі фільмы польскія, там паказвалі фільмы еўрапейскія, там нямецкія, напрыклад. І вось гэтая вопратка, гэтая Рудольф Валянціна, гэтыя акцёры, гэтае ўсё, гэта проста набліжала жыхароў да той цывілізацыі, да таго жыцця, якім жыла даваенная Европа, і таксама Европа і Амерыка. У Савецкім Саюзе ўсё было сціплей, канешне, не было такого доступу да вось гэтай заходняй культуры, а самае цікавае, што не было магчымасці выехаць кудысьці. Што казаць, калі вяскоўцы нават пашпартоў не мелі, не мелі магчымасці яго атрымаць. А ўж тыя, хто жыў вось гэтых памежных раёнах, то тут была ўвогуле сітуацыя, што там і рэпрэсіі, і дэпартацыі, і вывазкі былі, я маю на ўвазе, з БССР. А заходняя Беларусь, там таксама не было ўсё проста. У памежных зонах таксама трапляліся і высядленні. Вось у мяне тут у кнізе таксама ёсць, прыважу тут дакументы корпуса аховы памежжа, дзе апісана, як вось ненадзейныя элементы, прасавецкія, там кантрабандысты, іх высяляюць у глыб Польшы. Арыштоўваюць, высяляюць у глыб Польшы. Не так масава, як у Саветах, але было. У Саветах цэлымі вёскамі высялялі. Вось у нас тут недалёка вёска Каленкі была. Каленкі знаходзіліся зусім вось на самой мяжы. Ну і, здаецца, у 32-м ці 33-м годзе цалкам ліквідавалі вёску і насельніцтва кудысьці ў Сібір вывезлі. Тут, канешне, досыць так жорстка падыходзілі. У заходняй Беларусі там было трохі лягчэй, хаця, канешне,
сітуацыя была досыць такая неспакойная, бо выведка працавала, агенты савецкія праходзілі, збіралі інфармацыю, агітавалі тую ж самую насельніцтва, тое ж самае мясцовыя людзей. І рабілі так, каб вось людзі развівалі ў сябе такія савецкія погляды, можна сказаць. З працай было цяжкавата, таму і была гэта эміграцыя працоўная, заробкавая. Разам з тым, 4 класы адукацыі і наперад у поле. Адукацыя школьная, зразумела, на польскай мове, як я браў свой час інтэрв'ю адной жанчыны цікавай. Она казала, што вось мяне за беларускае слово там лінейкай у школе долбанулі, но паміж сабой вось мы размаўлялі па-беларуску. Хаця мой сябра быў поляк, і ён быў з сям'і польскага паліцыянта. Но он великолепно разумеў, выдатна разумеў беларускую мову і спакойна з намі гуляў і спакойна з намі размаўляў. То бок, вось такой жорсткасці, дыскрымінацыі она прысутнічала не до такой ступені. І само сабой рэлігіі гэта моцны момант. Праваслаўная царква ў Польшы дзейнічала, але яна была тым ліку чыннікам паланізацыі. Яе падключылі цалкам у сістэму дзяржаўнага кіравання на тэрыторыі Польшы. Часта, тут вот таксама важны момант, гэта былі расійскія арганізацыі, якія складаліся з эмігрантаў, з былых белагвардзейцаў. Напрыклад, у Пінску яны дзейнічалі досыць актыўна, Братства рускай правды. Яны праводзілі ўжо такую расійскую прапаганду, яны расказвалі, што Белая Русь — это зусім не Беларусь, а это вось частка Расіі, такая больш шавіністычная прапаганда. І з улікам вось гэтых тутэйшых мясцовых на Палесе, гэтая прапаганда, на вялікі жаль, час ад часу мела такі досыць пазітыўныя вынікі для тых, хто займаўся гэтай прапагандай. Разам з тым, канешне, ўсё роўна беларускі дух працягваў існаваць. І калі ў 1939 годзе адбылося аб'яднанне, то я трапляў на такія ўспаміны, што вось калі афіцэры Чырвонай арміі, ці там нават адміністрацыя савецкая прыязджала, то казала паўсюль размаўляць па-беларуску, і шмат беларускага элемента здесь бачна. Праўда, ўжо ў 40-м годзе за гэтую беларускасць прыйшлося адказаць у выглядзе дэпартацыі, абвінавачвання ў буржуазным нацыяналізме і іншых форм рэпрэсій. Пра што яшчэ можна расказаць у даваенным блоку? Вось гэтая кантрабанда, она працягвалася насамрэч да 1939 года. Досыць актыўна людзі хадзілі праз мяжу. Был нават бізнес па пераводцы людзей, прычым гэта былі і палітычныя, і проста заробкавая эміграцыя. Савецкая прапаганда дзейнічала, конечно, і расказвалі, што ў БССР можна бясплатна атрымаць вышэйшую адукацыю, у БССР можна лёгка атрымаць працу, і хадзіць-ка, сябры родныя ў БССР. І моладзь ішла, і гэта вельмі жудасна потым для іх заканчвалася. Яшчэ ў пачатку 30-х гадоў, пасля допытаў, гэтым людзям дазвалялі селіцца не ў БССР, а там далей, за Уралам, працаваць. Некаторыя нават атрымлівалі савецкае грамадзянства. Але ўся гэтая казка у двукосці, зразумела, скончылася ў 37-38 гадах, асабліва ў 38 годзе, гэта антыпольская аперацыя «Анкулс», калі ўсіх гэтых перабежчыкаў вылавілі і расстралялі як польскіх шпіёнаў. Прычым адсотак сапраўдных шпіёнаў там быў 0,1 мільён, можна сказаць, таму што гэта былі проста звычайныя людзі, якія павяліся на бальшавіцкую прапаганду, ці то ад безвыходнасці, ад адсутнасці магчымасцяў на тэрыторыі Польшы пайшлі на ўсход. Разам з тым вялікая колькасць людзей бегла на захад. І вось тут для мяне таксама было досыць цікава, вось калі я пісаў гэтую кніжку, то наколькі помслівай была савецкая сістэма. Можете себе уявіць, вось у меня тут вёска, якраз, дзе мы жывем, побач з Заслаўем,
Адсюль збеглі людзі, цэлая сям'я. Прычым з каровай яны сышлі, тут зусім блізка ад мяжы, ну і іх не злавілі. Але ж, калі ў 39-м годзе, 17 верасня, чырвоныя пайшлі на захад, то у спецгрупах, у спецгруп НКУС былі адмысловыя спісы. Асабліва былі спісы тых, хто ў свой час збег за мяжу. І вось па гэтых спісах людзей вылаўлівалі. І вось шукалі гэтую сям'ю і некага там арыштоўвалі. А былі выпадкі, калі проста, цэлымі сем'ямі арыштоўвалі, асабліва тых, хто уратаваўся у Польшы, збег ад савецкай сістэмы. Прычым, гэта быў масавы дастаткова чыннік. Вось ёсць у мяне тут цікавая гісторыя, калі сям'я ў 20-е гады збегла ў БССР, гэта пад Жыткавічамі, пад Мікашевічамі. Яны збеглі ў БССР, яны жылі дзесьці да сярэдзіны 30-х гадоў, а потым, не сярэдзіны, 32-33, вось калі пачынаецца жудасны голад у Украіне, гэта, разумела, тэрыторыя блізкая к Украіне, бацька сямейства кажа сыну: бягі назад у Польшу, бо няма чаго есці. І яго ловяць савецкія памежнікі гэтага хлопца, і ён кажа: я піянер, я люблю сістэму савецкую, няма праблем, но мне няма чаго есці. І яго вінавачваюць у супрацы з польскай выведкай. Ну і, само сабой, гэты прысуд досыць жудасны. Але такія ж былі выпадкі і вайс-верса, калі, напрыклад, з заходняй Беларусі, вось Коласава пад Столбцамі, знакамітая брама, вось гэтая, якая мне на вокладцы, брама у імперыю савецкую. У заходнім баку напісана «Привет трудящимся Запада», а на усходнім баку напісана было «Коммунизм сметет все границы». Ну і вось, насамрэч, хлопец, здаецца, 14-15 год, адразу пасля школы, гімназіі у Польшы, ён разумее, што ён не зможа атрымаць адукацыю у Польшы, а ён хоча вучыцца ў універсітэце. А тут зусім побач Менск, і тут ёсць БДУ, тут ёсць іншыя універсітэты, тут па-беларуску выкладаюць, хочацца атрымаць гэтую адукацыю. Ён пераходзіць мяжу, трапляе ў рукі НКУС, і яго абвінавачваюць у супрацы з польскай выведкай і расстрэльваюць у Курапатах. Ну і толькі, здаецца, у 56-м годзе ці 57-м годзе яго маці атрымала даведку аб рэабілітацыі. Гэта там 15-гадовага хлопца, здаецца. Жудасна, але такая была досыць непростая рэчаіснасць на гэтай мяжы, ды і ўвогуле вось на гэтых тэрыторыях. Часу мала, і таму я ўжо адразу перайду да падзей 39-го года. А насамрэч важныя падзеі, пра якія я шмат пішу, расказваю, але якія варта узгадваць у кантэксце такім беларускім, таму што у Польшы гэта ведаюць добра, у Расіі гэта разглядаюць пад сваім углом менавіта вось зроку, а ў нас няма гэтага беларускага погляду, на вялікі жаль, а павінен прысутнічаць. Асабліва не кажу пра навукоўцаў, а менавіта кажу пра грамадства. Дзякуй вялікі. Пішуць, што проста інфармацыю падаю. Бо гэта гісторыя людзей, якая проста пра сябе яе прапусціў, і гэтую гісторыю якраз і расказваю. Дык вось 1 верасня 39-го года Германія напала на Польшу, пачалася вайна, а каля 70 тысяч нашых суайчыннікаў пайшлі змагацца супраць нацыстаў. Гэта лічба, якую падлічылі мае папярэднікі, гісторыкі, ось пазбіралі па дакументах, но іх сапраўды вельмі шмат было, прычым былі выпадкі, калі беларусы беглі, напрыклад, на ўсход ад гэтай службы, но ў асноўным яны ішлі служыць, і іх ніхто там сілком не зацягваў гэтае польскае войска. Яны хацелі абараняць свой дом, хацелі змагацца супраць нацыстаў. Летась я папрацаваў у цэнтральным вайсковым архіве ў Варшаве, і досыць цікавая гісторыя скобрана, дарэчы. Сям'я Віктара Медведнюка, мы рабілі ў свой час фільм пра абарону Берасцейскай крэпасці ў 39-м годзе. Он удзельнічаў, беларус, капітан войска польскага, не капітан, паручнік войска польскага. І вось яго дачку я пазнаёміўся, она летась памерла, на вялікі жаль, но
выдатная жанчына, шмат мне дапамагла, ну і я ёй дапамог. Так вось, цікавы момант, яна не ведала, дзе ён загінуў і як ён загінуў. І мне далося раскапаць гэтую гісторыю. Ён загінуў 23 ці 4 верасня пад Владавай, і там пахаваны дзесьці. Мы знайшлі гэтую магілу нават з гэтага мястэчка. Яна не ведала, дзе ён пахаваны, мы знайшлі, і вось, дзякуй Богу, атрымалася вярнуць гэтую праўду. Так вось, ён гераічны дзядзька, ён класна змагаўся, але я чытаю яго асабістую справу, якая знаходзіцца ў ЦАП, Цэнтральным вайсковым архіве Польшы. Там напісана: выдатны афіцэр, дасведчаны, выдатны камандзір. Nie jesteśmy pewni jego zachowaniu w trakcie wypadku wojny przeciwko Związku Radzieckiemu. My nie upewnieni, jak on będzie się powodzić w wypadku wojny z Sowieckim Союзом. Ну, то бок, не доверяли Беларусу. Хотя дочка казала, что, конечно, был готовы биться супраць большевиков. Разом з тым, калі война павярнулася, вось, ну, уже стало зразумелым, что фронт не удастся атрымаць, і войска польскае вымушана было адступаць на Крэсы, на вось гэтыя паўночна-ўсходнія ўскраіны, як і на Украіну таксама, то ну, пачаліся досыць моцныя баі. Гэта абарона крэпасці Берасцейскай, гэта абарона Кобрына, і там таксама нашыя суайчыннікі моцна змагаліся. Але калі 17 верасня 39-го Саветы перайшлі гэтую мяжу, і ў гэты дзень менавіта Савецкі Саюз уступіў у Другую светную вайну, гэта факт, то польскае камандаванне разгубілася, але і самі жыхары вось гэтых воеводстваў, вайскоўцы войска польскага, яны не зусім разумелі, што рабіць. Цікавая гісторыя, вот тут Маладзечна, 60 кілометраў ад Менску, недалеко. Это была до войны польская тэрыторыя. Там быў 86-й полк мінскіх стральцоў. У іх нават герб Менска быў на штандары. Тут таксама в этой кнізе пра гэта распісваецца і расказваецца. Так вось, цікавы момант. Батальён адмысловы сфарміравалі і накіравалі в другой палове верасня 39-го на мяжу, каб он падтрымліваў корпус аховы памежжа. І аднаго з жаўнераў, беларуса, бацька, праважаў і кажа: куды ж ты ідзеш воеваць, там же свае. Бо он успрымаў, што вот гэтыя чырвоныя, якія ідуць у будёнаўках, яны свае і ідуць дапамагаць Польшы змагацца супраць Гітлера. І сапраўды, Саветам давалі, вадзілі вушы, што перадавым часткам войска польскага вы павінны сказаць, што не ідзеце воеваць супраць Польшы, а ідзеце на дапамогу Польшы супраць Гітлера. А вы себе спакойненька зброю складзіце і чакаеце. І сапраўды гэта працавала. Палякі былі разгубленыя, хто не пачынаў страляць, вымушаны былі скласці зброю і здацца. А вось беларусы, яны сапраўды не разумелі, яны былі на перад такім цяжкім выбарам. Ну, там на захадзе вораг, нацысты. А гэтыя, ну, здаецца, такія ж беларусы ідуць. Ну, няхай у іх чырвоныя зоркі на шапках. Ну, здаецца ж, не чужыя. Ну, вось. Хаця эксцэсы былі ўжо і той момант, а тое, што 17 верасня Саветы штурмавалі стражніцы, білі, забівалі, і ў тым ліку і беларусаў, ну, это факт. І на гэтых стражніцах, у меня тут ёсць цікавы дакумент, гэта дзённы загад корпуса аховы памежжа, 10-й батальён, з Краснага, таксама здесь блізка, дзе 30 жніўня, 1 верасня сотні нашых беларусаў якраз пакліканыя на службу. І іх размяркоўваюць па падраздзяленнях, у тым ліку на стражніцы. І вось у ноч 16 на 17 яны у тым ліку сустрэлі чырвонаармейцаў. Баі былі жорсткія, шмат палонных, забітыя, стражніцы знішчаныя, спаленыя. У савецкай тэрміналогіі гэта было сняцце польскіх стражніц. Ну, Саветам пашчасціла ў тым сэнсе, што Савецкаму Саюзу, маю на ўвазе, Польша не объявила войну, и вслед за Польшей ни Великобритания, ни Франция не объявили войну Советскому Союзу. И фактично, яшчэ быў загад Рыцміглы, гэта галоўнакамандуючы войска польскага, з саветамі не вальчыць, з саветамі не змагацца.
адыходзіць і толькі аказваць ім супраціў, калі яны пытаюцца абеззброіць. Дык вось гэты момант досыць моцны, таму што шмат хто проста разгубіўся. Нехта адкрываў агонь, страляў, абарона горада знакамітая, той ж самыя баі на стражніцах, тыя ж самыя баі там ужо больш бок Украіны, калі аператыўная група па лесе змагалася, яна да кастрычніка 39-го года змагалася, і там таксама было досыць шмат беларусаў. Дык вось гэтыя моманты досыць важныя, але ж гэты перыяд дэструкцыі польскай сістэмы, саветызацыя, такая першая саветызацыя, знішчэнне польскіх эліт, знішчэнне польскай адміністрацыі, забойствы, калі яшчэ савецкая ўлада не прыйшла, а польская сышла нібыць і знікла, то вось гэтая помста, она была досыць жудаснай у 1939 годзе. Але нашыя суайчыннікі ў сваёй большасці досыць добра сябе праявілі ў баях супраць нацыстаў, біліся супраць ворага. Шмат іх трапіла ў палон нямецкі, шмат іх трапіла ў палон савецкі, радавых адпускалі, сяржантаў, падафіцэраў, афіцэраў, зразумела, арыштоўвалі, трымалі ў лагерах, нехта трапіў у гулаг, нехта быў расстраляны. Сумна вядомы беларускі катынскі спіс, каля 4000 польскіх грамадзян, не толькі вайскоўцаў, але і грамадзян цывільных да сённяшняга дня. Іх лёс невядомы. Гэта апошняя таямніца Катыні, якія былі хутчэй за ўсё расстраляны на тэрыторыі Менску ці таксама ў турмах на тэрыторыі заходніх абласцей уже БССР 40-41 год. І насамрэч тыя, хто трапіў у нямецкі палон, гэта вось беларусы, то збольшага яны паспрабавалі збегчы гэтага палону і вярнуцца да сябе дадому. І тут зноў яшчэ адна такая трагедыя. Мяжа была вось гэтая савецка-германская новая 40-го года, она такая была досыць своеасаблівай, і можна было яшчэ прайсці, і былі там уже ушлыя людзі, которые пераводзілі праз гэтую мяжу. Так вось вельмі шмат гісторый, то маёй у іншай кніжкі, кніжцы «Верасень 39-го. Магіла неаб'яўленай вайны», там апісана гісторыя, калі беларусы вярталіся да сябе дадому, Вілейка, Івенец, ішлі ў міліцыю, і іх арыштоўвалі і накіроўвалі на турму, абвінавачваючы ў нелегальным пераходзе мяжы. Хлопцы ішлі дадому, хацелі вярнуцца да сваякоў, да бацькоў, а іх вось так. Нацярпеліся нашыя беларусы моцна досыць, але ж шмат хто сапраўды закаліўся. І ў гэты міжваенны час ён сапраўды даў магчымасць людзям зразумець, што толькі аб'яднаная Беларусь, толькі вось гэтыя 10 мільёнаў, якія ў 1939 годзе апынуліся ў межах Беларусі, яны могуць пабудаваць сваю краіну. Няхай і ў межах Савецкага Саюза, але ж вось аб'ядналіся. Зразумела, там был гандаль тэрыторыямі, Беласток, Хрушчоў хацеў адцяпаць рэчы, але міжваенны час ён паказаў, што, канешне, па-першае, за сваё трэба змагацца, сваё трэба захоўваць. І тое, што вось гэты элемент еўрапейскасці, ён у нас прысутнічаў, і мы былі вось няхай 20 гадоў міжваенных, але ж часткай гэтай еўрапейскай цывілізацыі. Забыў сказаць, але ж хадзіў знакаміты цягнік Лондон, Париж, Коласава. Насамрэч, гэта быў Транссібірскі экспрэс, які трансфарміраваўся потым у савецкі цягнік Негарэлая, Уладзівасток. І вось такі быў маршрут Лондон, Уладзівасток. А галоўная станцыя гэта вось Коласава, Негарэлая, гэта галоўны перагон чыгуначны, дзе стаяла знакамітая брама, пра якую я ўжо сказаў, і дзе таксама вось ездзілі гэтыя знакамітыя людзі, такія як Маяковскі, які напісаў верш пра савецкі пашпарт, менавіта вось пераязджаючы Коласава. І
шматлікія шпіёны, той жа Арлоўскі, напрыклад, які яшчэ да 24-го года хадзіў у заходнюю Беларусь і паляваў на радзівілаў, то потым ехаў у Іспанію якраз гэтым самым цягніком праз Европу, і все гэта праходзіла здесь зусім блізка. І просты прыклад. Часопіс Life амерыканскі, 38 год, артыкул пра Польшу. Насамрэч, пачынаецца здымкам вось гэтым, які я взяў на вокладку. Гэта вось Коласава. Прычым палова здымкаў у гэтым артыкуле зробленым Джонам Філіпсам, фотографам, якраз зроблены на тэрыторыі Беларусі. Там мір, там Нясвіж і так далей. Артыкул прысвечаны Польшы. Ну і часопіс знакаміты, і вось у меня ёсць арыгінал гэтага часопіса, я выстаўляў на сваёй выставе. Мяжа была пад Мінскам у музеі Янкі Купалы ў Менску. Дарагі дастаткова, но я яго набыў, і вось гэты арыгінал здесь у мяне ёсць. Так вось, гэта сведчыць пра тое, што сапраўды гэта цікавы момант еўрапейскай гісторыі, які звязаны з нашай Беларусю. І мы былі сапраўды вось з аднаго боку на мяжы гэтых цывілізацый, з другого боку мы былі часткай, і мы сёння з'яўляемся часткай двух вялікіх цывілізацый. І зараз я скажу, можа быць, такую не зусім папулярную рэч, але я яе прытрымліваюся, заўсёды буду прытрымлівацца. Нам трэба захаваць ўсё добрае, што было з гісторыі савецкай, і захаваць і пабудаваць усё выдатнае, што у нас ёсць з нацыянальнай гісторыі, не адмаўляючыся ні ад таго, ні ад гэтага. Бо, на вялікі жаль, сёння ў нас адмаўляюцца ад нацыянальнага, а некаторыя калегі пытаюцца адмовіцца ад савецкага. Но трэба аналізаваць усё, і вось гэтую гісторыю заходняй Беларусі і гісторыю БССР, менавіта з беларускага пункту гледжання, рабіць акцэнт на тое, у чым заключалася трагедыя беларускага народа, перш за ўсё, хто быў катам беларускага народа, хто быў яго сябрам, хто дапамагаў беларусам, хто іх падтрымліваў. Усё гэта вельмі важна, калі аналізуеш падзеі як міжваеннага часу, так і падзеі другой сусветнай вайны, досыць моцнай. І цяжкія выпрабаванні, якія выпалі на нашу зямлю, а ў гэтым годзе у нас не толькі стагоддзе рыжскай мірнай дамовы, але і 80 год з моманту нападу Германіі на Савецкі Саюз у чэрвені 41-го года. Вот я зараз рыхтую новую кнігу «Затрымаць на старой мяжы». Пра баі на гэтай старой мяжы менавіта вось мала хто ведае, што гэтая мяжа працягвала быць пасля 39-го года аж до 41-го года. І там былі досыць жорсткія баі ад Полацка да Жыткавічаў. Там памежнікі, там вось тут у нас Заслаўе, Хмелеўка досыць моцна змагаліся супраць танкаў, ты ж самыя памежнікі, чырвонаармейцы. Гэта ўсё досыць важна, і я спадзяюся, што паспею на гэтую дату таксама зрабіць новую кнігу. Ну, вось тое, што я хацеў сказаць. Дзякуй за ўвагу і, калі ласка, пытанне. Так, калі ласка, задавайце свае пытанні, тут уже я ўключаюся, і можна у чаціку тут у зуме пісаць, можна паднесці ручку, вось тут унізе ёсць такія рэакцыі, вось, і тады можна голасам задаць сваё пытанне. Можа, у каго ёсць ужо, у мяне, напрыклад, такія рэакцыі. Першае, што вось мы пачулі пра валюты, бо я з Берасці, я тут нарадзілася, так, і я ўсё жыццё тут жыву, і гэта таксама прыгранічны горад, і пра валюты, і пра кантрабанду, я ўсё гэта чую, і асабліва мяне крануў той факт, што выязджалі у гэты час на заробкі ў іншыя краіны, і я гэта таксама бачу і сёння, ну, і ў мяне такое ўяўленне, што шмат чаго паўтараецца. Ну, ведаеце, гісторыя, она
вельмі часта закальцована, і калі народ не робіць высновы з папярэдніх часоў, асабліва з памылак папярэднікаў сваіх, то вельмі часта вымушаны вставаць на гэтыя грабелькі і яшчэ раз атрымліваць понусу. І здесь сітуацыя сапраўды шмат у чым залежала ад беларусаў, шмат у чым не залежала, але сапраўды тады вельмі шмат падобных момантаў. Гэта працоўная міграцыя з мэтай зарабіць грошы, каб пабудаваць дом, каб набыць зямлю, каб працаваць, і тут раптам трагедыя, у тебя ўсё забіраюць, тебя вінавачваюць, ты становішся нейкім ворагам народа, ты праходзіш гэтае выпрабаванне ў ГУЛАГу, ты вяртаешся, ідзеш праз армію Андерса, вяртаешся ў Беларусь, а потым тебе опять у Сібір в 51-м годзе высылаюць. Тое, што прайшлі беларусы, гэта, канешне, досыць моцнае выпрабаванне, сапраўды вельмі жудаснае выпрабаванне. А што тычыцца кантрабанды, будучы на гэтай мяжы, знаходзішся тут, то цяжка сябе ўявіць, тым больш, што гэта была зараз мяжа з дронамі, з камп'ютарамі, з вялікім пільняваннем і так далей. Тады гэта была зялёная мяжа, лес і, у лепшым выпадку, дротавыя загароды, а у лепшым выпадку з савецкага боку гэта былі дакі, доўгатэрміновыя ўмацаванні. Саветы часта выкапвалі, напрыклад, волчыя ямы, ставілі там колья і каб злавіць, таму што не хапала памежнікаў, каб зачыніць увесь там участак. Тым больш, што мясцовыя ведалі, дзе можна прайсці, дзе якія калідоры, дзе там якім аврагам прайсці паміма гэтых памежнікаў і вось так перавесці гэтага чалавека. Цікавы момант, пра які я не ўзгадаў, але узгадаю зараз. 37-38 год — это польская аперацыя, антыпольская аперацыя «Нкус». Гэта рэпрэсіі супраць польскага насельніцтва, сярод іх, у тым ліку, і беларусы, таму што католік чалавек, меў нейкае імя па бацьку Францавіч і так далей. Вось гэта хапала, напрыклад. Так вось, вельмі шмат КПЗБшнікаў было тады, КПЗБоўцаў ахвярамі стала «Нкус», іх забівалі, іх знішчалі. І тут парадокс. Тыя, хто трапляў у рукі польскай паліцыі ў 35-37 годах, яны пакутавалі, іх, канешне, цяжкіх умовах трымалі, але і трымалі ў турмах. У тым ліку сярод тых затрыманых апынуўся і адзін з кіраўнікоў будучай Беларусі. І насамрэч гэтыя людзі проста уратаваліся ад сталінскіх рэпрэсій. То есть я прыходжу да высновы, што польская паліцыя па сутнасці уратавала гэтых людзей ад сталінскіх рэпрэсій, пры тым, што палякі, адміністрацыя, турмаў смеяліся і казалі: «Вон ваш Сталін вырезает вас там». А камуністы, камсамольцы не верылі, не плакалі, не казалі: «Да это все прапаганда». Калі жонцы Тарашкевіча польскія ўлады ў 38-м, здаецца, годзе прынеслі газету з паведамленнем, што Тарашкевіч расстраляны як польскі шпіён, она не поверила, она іх аплювала і выгнала. І толькі калі нкусаўцы ў 39-м годзе прыйшлі яе арыштоўваць у Радашковічах, она зразумела, што да, сапраўды нейкая праўда. Хаця мясцовыя не далі яе арыштаваць. Бо патлумачылі, што ўсё ж такі гэта не польскі агент, а чалавек, які беларускіх поглядаў. І сам факт таго, што на станцыі Коласава мінялі Тарашкевіча на Алехновіча ў 33-м годзе, мне ў свой час адзін польскі гісторык такую геніальную фразу сказаў: «Ты можаш уявіць, якую траўму народу нанеслі чужынцы? Беларусы на беларуса мінялі». Гэта сапраўды досыць моцна. Я думаю, што беларусы сённяшнія яшчэ сябе не асэнсавалі, пра што нашыя суайчыннікі тады прайшлі. Бо не асэнсавалі, бо не ведаюць, бо інфармацыі мала, бо не хапае гэтай інфармацыі, а трэба і даваць, і больш даваць гэтай інфармацыі, распаўсюджваць гэтую інфармацыю. Но гэта сапраўды досыць моцны такі удар, і нас вынішчалі, нас у тым ліку загартоўвалі тады. І беларусы шмат дзе паўтарылі, но, опять же, калі сённяшнюю сітуацыю мы разглядаем, то
Я заўсёды кажу, вы себе шукаеце адказы ў 37 годзе, калі у ноч паэтаў вырезалі. То як? Трэба ад нуля вучыцца быць беларусамі. І вось гэты моцны момант, ён паказвае на тое, што вось на людей какая атмосфера была. Не дочитал до конца, что там было написано. Ну и, короче, на контрабанды, да, как без этого. Люди ходили, валюта была. Тут, коли, например, да, нават цікавый момент, коли уже об'єдналися, уже 30, 39, 40 год, коммунистичная партверхушка з Менску, межа-то была зачинена, но яны имели дозвол, и они могли переехать спокойно и ехали у буржуазную заходнюю Беларусь, каб нацягаць себе буржуазных шмоток. Вось так, напрыклад, один з камуністычных дзеячаў нацягаў з замка Радзівілаў вельмі шмат цікавых арыгінальных рэчаў, і потым іх прадаваў, напрыклад, яго жонка прадавала на рынку ў Менску. Ну, вось, как бы так, это ўсё, здаецца, вельмі по-бытавому, але ж вось гэтага складаецца і гісторыя. А што тычыцца такіх гістарычных анекдотаў, то уже трэці раз я за апошні час чую, як жыхары Ракава ў 60-е гады расплачваліся ў менскіх рэстарацыях залатымі чырвонцамі царскімі. І это правда. Потому что гэтая валюта была асноўнай, яе было досыць шмат, і вось недавно мне рассказывал один чалавек, таксама вось з Заслаўя, што яго аднаго з сваякоў назбіралася, дзякуючы кантрабандзе, вялікая колькасць, ну, невялікая там, пэўная колькасць золата гэтага, і ён закапаў. І пра гэтае золата ён ужо згадаў пасля вайны, і сваякам сказаў, вот, можете выкапаць і скарыстацца. І там такая сварка пачалася ў гэтай сям'і за гэтага золата, то не маглі падзяліць. Потым адзін пайшоў, паспрабаваў прадаць гэтае золата ў Менску, трапіў у міліцыю, міліцыя стала раскручваць, і ў выніку ўсё рэквізавалі, ўсё гэтае золата. Ну і, как бы, я лічу, што гэта, хутчэй за ўсё, нават і гісторыя праўдзівая, таму што гэта хапала. З савецкага боку, канешне, рэквізавалі золата, забіралі гэтае золата, з польскага боку была магчымасць яго захаваць, але ўсё роўна людзі карысталіся з тым, што побач знаходзіцца вялікі Менск, і можна насіць гэтыя тавары, можна гандляваць, можна абыходзіць гэта ўсё, тым больш, што, ну, з працай было цяжка. Тут з'яўляліся, напрыклад, беларускія асаднікі, такі нават феномен для мяне быў трохі дзіўнаваты, але ж калі людзі перад самай вайной, там, у сярэдзіне 30-х гадоў набывалі ў польскіх гаспадароў нейкія фальваркі, нейкія там надзелы пры самай мяжы. Думаю, що а што тут, саветы побач, ну і фіг з німі, там таксама беларусы жывуць. Вось мы пажывем здесь, нічога тут жудаснага не будзе. І вось зусім побач ад Шапавалаў, там, дзе стражніца была капаўская, вось там такія беларускія асаднікі з'явіліся. Дарэчы, яны купілі зямлю у прадстаўніцы сям'і Троцкіх-Любецкіх, знакамітай сям'і з Новага Поля. Это асобная гісторыя, вельмі цікавая, на асобную лекцыю. Калі ласка, вось там было пытанне, я яго до конца не дачытаў. Там нехта напісаў. Вось тут ад Юлі, так, вялікая вось гэта? Так. Супер. Яшчэ было пытанне пра цягнік, колькі ён шоў. Ці ведаеце вы ад Лондона до Владивостока? У меня ёсць вось там одна скрыня. Вось они перасаживаліся, яны даязджалі да Колосава, потым перасаживаліся ў савецкі цягнік і уехалі ў спальных вагонах, такіх іншых вагонах, але доўга ехалі, проста Савецкі Саюз они доўга ехалі. Дарэчы, Тарашкевіч, калі яго памянялі ў 33-м годзе, он сеў у гэты Транссібірскі экспрэс, яго давезлі ў Менску, сустрэлі яго, арганізавалі яму сустрэчу, але не дазволілі яму выйсці ў Менск, закрылі яго ў вагоне, он толькі паглядзеў на гэты Менск і паехаў далей у Маскву. А так, да, прыходзілася дастаткова моцна ехаць, прычым былі досыць цікавыя з мяжой выпадкі.
Не памятаю дакладны год, 36-й ці 37-й, генконсул Японіі у Маскве, то ли ён пакахаў дзяўчыну, то ли там нейкая была сітуацыя. Карацей, дзяўчына і то ли маці, то ли сяброўка, они вырашылі з'ехаць разам з этим консулам. Ну і, карацей, кажучы, як іх вывесці? Вот цікавае пытанне. Ну, а за кожным консульствам і дыпустановай замежнай у Савецкім Саюзе адбывалася назіранне. У нас у Менску было консульство на вуліцы Савецкай, 92, здаецца, і 94, я ўжо не памятаю зараз. І там кожны дзень сидзелі супрацоўнікі, глядзелі, хто заходзіць, хто выходзіць з гэтага будынку. Так тое самае было ў Маскве для будынку консульства Японіі. Так вось, прасачылі, што жанчынкі зайшлі ў консульства і ні халера не выйшлі. Ну і, карацей кажучы, а што і як? І прыходзіць на негарэлае паведамленне, што консул едзе ў Европу цягніком Транссібірскім экспрэсам. З ім две вялікія валізы, две вялікія чемоданы такіх. Іх нужно обыскать, но вы не маеце магчымасць обыскивать дыпламатычны багаж. Если вы пропустите гэтых жанчын и гэтага дипломата, вы поедете все в солнечный Магадан лес валить. Если вы откроете и будет дипломатичный скандал, вы поедете в солнечный Магадан лес валить. Но вы не повинны пропустить гэтых жанчынок за мяжу. Ну и што рабіць? І вось супрацоўнікі савецкай этой памежнай службы прыдумалі цэлую аперацыю, як трэба зрабіць. Яны загналі в вагон гэтага консула нейкі тупик, сказали, вам нужно провести на вокзал. А вокзал был шикарный, там была ресторация софентуриста, была пачаканне вялікае, прыгожае, з мапай, з мрамам. І зараз там уже нічога не засталося, бо яго ў 41-м годзе разбамбілі, а будынак быў шыкоўнейшы тады. Сказали, вам трэба выйсці, вот тут насільшчыкі вам дапамогуць перайсці ў іншы вагон. Пры гэтым насільшчыкаў праінструктавалі, што ў пэўны момант вы павінны гэтыя валізы ураніць на чыгунку. Ну і зразумела, они іх уранілі, і там крик на дагляд. Открывают торбы, а там эти жанчынкі сидят. Жанчынок у Сибирь, японцу этому депортации, и все. А памежников гэтых узнагародзілі. Нават з Москвы кто-то прыязджаў, там ганаровы абед зрабілі ў этой рэстарацыі. То бок пытанне, колькі там ішло, там ёсць у меня расклад дакладны, но я зараз па гадзінах дакладна не скажу, но дастаткова доўга яны там перасаджваліся. Прычым, калі я не памыляюся, то цягнік тады ішоў не праз Берасце, а неяк так как-то праз Барановичы і, здаецца, то ли праз Городню, то ли праз Беласток. Неяк вось так он ішоў. Вось, да Колосова. Ну, у меня ёсць дакладны вось расклад, там распісана гэта ўсё, гэтыя станцыі, гэтыя там па гадзінах оно ідзе, прычым, здаецца, з 34-го года по 39-й. Ну і вось так они ездзілі. Но самае цікавае, што контроль-то никуда не знік пасля 39-го года, і вось, калі читаеш документы 40-го, 41-го года, як памежнікі правяраюць гэты цягнік, на станцыі Радашковічі задержаны товарищи, которые ехали из Минска в Воложин, пытались там куда-то проехать, у красное, червоное, и их там затрымали, бо их не было там документа. Можете себе уявить, да, об'яднаная Беларусь, а вось раптам их, этих людей ловять. Но с техниками гэтымі было досыць цікава, но вот это был самый галоўны маршрут тады на той час. Ім карысталіся. Ну, зараз уже гэта немагчыма ўявіць. Мы вельмі цешыліся, калі ў нас з'явілась Варшава, Брэст. Ой, калі была Скарына, это было шикоўна, я сам мару пра яе. З Менску да Варшавы, так. Это, калі вы пераходзілі таксама. Я думаю, дачакаемся. Галоўнае, каб былі все здаровыя. Ну так, галоўнае, што было. Ці ёсць яшчэ пытанне, можа, у каго астатнія хвілінкі задаць пытанне, можа, голасам, спадар Петр Бараш. Задавайте. Вас бачыць было ўсю лекцыю. Можа, у вас ёсць пытанне, ці нейкі каментар. Давайте я вас, можа, уключу.
А не, треба вас... Анатолій, дякую. Дякую великий. Так. Ну, насамрэч, я таксама дзякую за ўвагу, таму што для мяне важна гэтыя веды, гэтыя факты распаўсюджваць, даваць. І насамрэч гэта факты, пра якія я паўтаруся, але ж маўчалі, але ж яна цікавая, гэтая гісторыя, і калі ты гэта ўсё асабліва вывучаеш па лёсах звычайных людзей, іх мары, іх жаданні, іх думкі, неспоўненыя думкі, трагедыя гэтых людзей. Ну, гэта вельмі цікава, таму што проста, калі чытаеш нейкі там архіўны дакумент, дзе там лічбы, проста пералічэнні, то гэта не зусім цікава. Вось калі гэты дакумент верыфікуеш яшчэ з лёсам звычайных людзей, калі гэты пашпарт вывучаеш з гэтымі печаткамі, як он праязджаў там куды. Вось цікавы момант, да, калі 39-й год это здарыўся, то гэтыя гастарбайтары, якія працавалі ў Латвіі, Эстоніі, ну, зразумела, што ім там рабіць ўжо ў Латвіі, Эстоніі, краіна памянялася, надо ехаць назад у цяпер ужо заходнюю Беларусь. А на мяжы то ўжо не КАП стаіць, там ужо не корпус аховы памежжа, там ужо стаяць савецкія памежнікі. Дык вось они лупілі ім в пашпарт печатку такую досыць экстравагантную, на якой была напісана досыць цікавая фраза: «Возвращается на родину». І вось у меня такія пашпарты таксама ёсць, і мы нават на экскурсіі зрабілі такую рэпліку пашпарта і рэпліку этой печаткі, лупім мы ўсім удзельнікам экскурсіі «Возвращается на родину». Ну, такая вось рэчаіснасць досыць, асабліва віза, але ж, ну, гісторыя кожнага чалавека. Вот калі мы гэтую гісторыю вывучым, калі мы яе зразумеем, калі мы зробім высновы з гэтага ўсяго, то і сучаснасць у нас будзе па-іншаму, то і ўспрымаць сённяшнія выклікі мы будзем па-іншаму. Надо проста супакоіцца і пачаць вывучаць вось гэтую трагедыю, гэтыя лёсы звычайных людзей, бо гэта дае проста адказы на шматлікія выклікі сённяшнія. Так, пытаюць, дзе можна набыць, прачытаць вашыя кнігі? Ой, это ключавое пытанне. Наклады вельмі маленькія. Вы мне напишите на Facebook, калі ёсць цікавасць, то я яшчэ пагляджу, ну, бо у меня ўжо кніжак няма, а напэўна іх можна прачытаць у Нацыянальнай бібліятэкі Рэспублікі Беларусь, у прэзідэнцкай бібліятэкі. Вось там гэтыя кніжкі трапляюцца і з'яўляюцца. Ну, а наклады невялікія. Гэтая кніжка ўвогуле 8 экземпляраў за мае ўласныя грошы выйшла. Но... Так, ну а што зробіш? Жыццё такое. Такое жыццё, так. Ну, пакуль. Но, да, но з другого боку, ведаеце, в любом выпадку они трапляюць у бібліятэкі. Надо працаваць, надо рабіць, надо ствараць гэтыя умовы, таму што гэтыя кніжкі, яны, напэўна, адкрываюць вочы, і я памятаю, як, напрыклад, папярэднімі выданні там некалькі разоў тэлефанавалі з прэзідэнцкай бібліятэкі і казалі: «А дзе сігнальнік, дзе што?» Я кажу: «Які сігнальнік? У меня всего их 3 штуки. Я толькі за свае грошы выпусціў. Давайте дзяржаўнае фінансаванне, я вам даставлю гэтых там хоць 1000 асобнікаў». Ну, такая сітуацыя. З другого боку, ну, я працую, я раблю, я магу, тое, што я магу рабіць, я раблю. А далей, я думаю, што будзе лепей. Галоўнае, каб вы это ўсё вывучалі, людзі цікавіліся, распаўсюджвалі. Вот тое, што вы пачулі сёння, хаця б 10-ю частку таго, што вы пачулі, вы будзеце расказваць, вы будзеце паказваць. Вы, я думаю, што прыедзеце да мяне на экскурсіі здесь. І ўжо у рэальным месцы убачыце, пра што я расказваў. Вот тут у мяне ў Заслаўі і будынак камендатуры, дзе людзей дапытвалі вось гэтай самай мяжы, і казармы, і ці дакі стаяць вось савецкія, і Барановічы тыя ж самыя польскія дакі. Мы тут вельмі шмат зараз ездзім з-за этой пандэміі, асабліва нікуды не выйдзеш, ну хоць Беларусь можна вывучыць, паглядзець. Гэта праўда. То, канешне, карыстацца з гэтага варта, і гісторыя у нас унікальная, і не толькі тая гісторыя, якая раскручана, там замкі гэтыя, палацы,
і пра тое, што там пішуць і расказваюць. Вось гэтая 20-го стагоддзя гісторыя, нават 41-45 год, яны яшчэ не вывучаны, іх яшчэ трэба аналізаваць і вывучаць. Пытанне ад Юля, дзе вы праводзіце экскурсіі і як пра іх можна даведацца? Facebook. Ігор Мельнікаў, подписывайтеся на Ігор Мельнікаў, так. Ігор Мельнікаў, у нас ёсць спасылкі, калі вы трапілі на мерапрыемства. Вось, там... На Фейсбуку вся інфармацыя, там ёсць старонка, там ёсць усё, і звычайна гэта бясплатныя экскурсіі, мы збіраем, просто сістэму падарвала, канешне, гэтая ковідная, нават не палітычная сітуацыя, ковідная сітуацыя, калі просто, ну, люди сталі баяцца просто гэтых збораў, гэтых далей, но то, конечно, трохі менш стало. Хотя все равно как бы стараешься. Тут же ситуация такая, что, например, мы робим экскурсии в форме, да, униформе. Можешь себе уявить, да, человек стоит у советской помежной форме и с маской. Ну, как-то не аутентично это выглядает. А там коллега мой в польской форме. Мы же нават были в вересне, у нас отрымалось такие окенца, мы выехали на Катынский марш в Варшаве. Ну, нас запросили, давно запрашивали, и вот тут как раз была ситуация, когда мы могли выехать, и нас туда запросили. И вот мы идем по центру Варшавы и в этих масках, в форме и в масках. Вот. И как бы, ну, я уже опранул самую простенькую марлевую, чтобы она аутентично хотя бы была схожа с эпохой, чтобы я уже там, камеры сдымают, там же мерапрыемства такое на высокім узроўні, каб это не аліпавата выглядала, всем повыдавали пластиковые экраны, ну, вроде ничего, але все равно ж бачно, как эти там лямки торчат и так далее. Но мы так аккуратненько с этими марлевыми масочками, такими самошитными. С другого боку, что зробишь, называется, такая эпоха. Но переживем, повторюся, головное здоровье, все остальное переможем. Это правда. Ну что, мы завершаем, я кажу свои завершающие словы. Вось. Сёння мы слухали лекцыю пра цікавы час Беларусі, пра тое, як заходняя Беларусь перажывала вось гэты перадваенны перыяд. І я бы хацела падзякаваць усім тым, хто далучыўся да нас у Зуме, папрасіць прабачэння ў тых, хто чакаў стрым на Ютубе, але абяцаю, мы адразу сёння вылажым запіс туды. Малайцы, што не паленіліся, прыйшлі да нас. Дзякую за пытанні, за каментары. І калі вам спадабалася, тады я заклікаю усіх, і хаціце нам падзякаваць, заклікаю усіх заходзіць на наш сайт teatrkh.by і заданаціць нам пару рублёў. Это вельмі лёгка зрабіць, там усё вельмі проста. Не хварэйце, трымайцеся, яднайцеся, пішыце свае пажаданні на тэмы, якія б хацелі пачуць, звязаныя з гісторыяй Беларусі. Можна зараз у чаце, але лепей на e-mail. Я яго таксама даслала, прастора, kh@gmail.com. Вось. І запіс будзе, і пад відэо будуць усе спасылкі, і на вас, на ваш Facebook, Ігор, таксама дадзімо спасылкі. Так, бо гэта лепшая магчымасць са мной звязацца і якраз запытаць і паглядзець, пачытаць. Все, усіх берасцейцаў, хто збіраецца са снегам, для нас гэта рэдкасць. Беларусаў усіх зімой. І галоўнае не замёрзнуць усім нам 27 градусаў. Нарэшце. Але трымайцеся, усяго самага найлепшага. Ну, усяго добрага, ўсё, пакуль.